сышоў з бярэжжа, за сабою ён клікаў дарогу, каб людзі чулі слоў Божых праўду. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Бійте у долоні всі народи, радосним голосом співайте Богу. Славі Гатентифон розпочинаємо святую мшу сьогодні у середу, 13 звичайного тижня. На початку Евхаристії представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христа. Я готую інтенцію, святую мшу ахвярую інтенції подяки за прожитые 49 годов у суженстве Тересы и Станислава Янча с просьбой в дальнейшем Божьем благословении, всех потребных ласках для их семьи, узрастания у любові на дальнейшие годы життя, так само об здоровье, потребных ласках для Хелены Андреевской. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как помогли годно скласти наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, заусёды Панну Марию, у всех ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже наш Отче, Ты учинил нас детьми святла, дякуючи ласці усиновлення. Не допусти, каб нас огорнула темра неправедности, але допоможи, каб мы завсёды жили у святле Твоей правды, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Буття. Калі Абрагаму было 100 гадоў, нарадзіўся ў яго Ісаак, сын ягоны. Дзіцё вырасла і было адлучана ад грудзей. Абрагам жа наладзіў вялікую гасціну ў той дзень, калі Ісаак быў адлучаны ад грудзей. Убачыла Сара, што сын Агары, егіпцянкі, якога яна нарадзіла Абрагаму, насміхаецца над Ісаакам. І сказала яна Абрагаму: «Выгані гэту нявольніцу яе сына, бо не будзе спадкаемцам гэты сын нявольніцы з маім сынам Ісаакам». І палічыў гэта Абрагам даволі непрыемным для сына свайго. Але Бог сказаў Абрагаму: «Не засмучайся з-за хлопца і нявольніцы тваёй.
Ва ўсім, што скажа табе Сара, слухайся голасу яе, бо ад Ісаака будзе названа тваё патомства. І ад сына нявольніцы я выведу народ, бо ён твой нашчадак. Абрагам устаў на світанні, узяў хлеб і мех вады і даў Агары, усклаўшы ёй на плечы, і адаслаў яе разам з дзіцём. І яна пайшла і заблукала ў пустыні Берсаба. А калі скончылася вада ў мяху, яна пакінула дзіця пад адным з кустоў, пайшла і села здалёк, на адлегласці лучнага стрэлу, бо сказала: «Не хачу бачыць смерці дзіцяці». І села насупраць, узняла лямант і заплакала. А Бог пачуў голас хлопца, і анёл Божы з неба паклікаў Агар і сказаў ёй: «Што з табою, Агар? Не бойся, бо пачуў Бог голас хлопца адтуль, дзе ён быў. Устань, падымі хлопца і вазьмі яго за руку, бо я выведу з яго вялікі народ». І Бог адкрыў яе вочы, і яна ўбачыла калодзеж з вадою, і пайшла, наліла ў мех вады і напаіла хлопца. І Бог быў з хлопцам, і вырас ён, і пачаў жыць у пустыні, і стаў лучнікам. Гэта Слова Божае. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Анёл Пана берагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Бойцеся Пана ягоны, я святыя, бо той, хто баіцца яго, не мае нястачы ні ў чым. Багатыя церпяць нястачу і голад, а тым, хто шукае Пана, не будзе не спіставаць ніякага добра. Няшчасны паклікаў, Пан яго выслухаў. Прыйдзіце, сыны, паслухайце мяне, навучу вас боязі Божай. Хто той чалавек, які ўпадабаў жыццё і любіць доўгія дні, каб бачыць добро? Няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Постановивши, нарадил нас Отец словом правды, каб мы были пэўным пачаткам Яго стварэнняў. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Пан з вами. З Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус прыплыў на другі бераг, у краіну Гадарынскую, сустрэлі яго двое апантаных, якія выйшлі з магілаў, вельмі лютыя, так, што ніхто не асмельваўся праходзіць той дарогай. І вось яны закрычалі: «Што табе да нас, Сыне Божы? Прыйшоў ты сюды заўчасна мучыць нас». Далёка ж ад іх пасвіўся вялікі статак свіней, і дэманы парасілі яго, кажучы: «Калі выганяеш нас, то пашлі нас у статак свіней». І сказаў ім: «Ідзіце». Яны выйшлі і ўвайшлі ў статак свіней, і вось кінуўся ўвесь статак з кручы ў мора і загінуў у вадзе. А пастухі паўцякалі і, прыйшоўшы ў горад, расказалі пра ўсё, а таксама пра апантаных. І вось горад увесь выйшаў насустрач Езусу,
і, убачыўшы яго, папрасілі, каб ён адышоў ад іхніх межаў. Гэта слова Пана. Славны Христе Пан, дорогие браты і сёстры, падчас сваёй публічнай дзейнасці, падчас абвяшчэння Евангелія Езус шмат падарожнічаў праз розныя гарады, розныя вёскі. Гэта былі розныя месцы. У адных жылі пабожныя людзі, некаторыя мясцовасці, як Єрусалим, ввогуле лічыўся святым горадам. Але былі таксама і месцы, дзе жылі язычнікі. Менавіта пра такое месца мы сёння чуем у Евангеліі, пра гадарынскую краіну. Месца, якое юдэі, якім пагарджалі, якое абыходзілі здалёк, бо лічылі яго нячыстым. Аднак для Езуса гэта не мела ніякага значэння, бо Езус ідзе усюды там, дзе ёсць чалавек. Прыходзіць да тога месца, да якога ўсе іншыя баяліся, абыходзілі бокам, каб прынесці вызваленне, каб прынесці аздараўленне. І менавіта там сустракае двух апантаных. І на словы Езуса Хрыста гэтыя злыя духі, якія знаходзіліся ў гэтых апантаных людзях, выходзяць з іх і ўваходзяць у статак свіней. Езус вызваляе зноў чалавека, зноў аздараўляе. Чарговы раз не адварочваецца ад таго, хто ў патрэбе, хто чакае на дапамогу, хто шукае паратунку. Злыя духі ведалі, кім ёсць Езус Хрыстус, і таму адразу яго распазналі, таксама ведалі, якую ён мае моц, і таму просяць, каб дазволіў ім увайсці ў гэтых свіней. Езус згаджаецца, бо для яго нашмат важнейшы чалавек, якога ён вызваляе. Ён хоча, каб гэтыя людзі былі вольныя, каб яны маглі спакойна жыць. І аздараўляючы іх, выганяе гэтых дэманаў, якія ўваходзяць у свіней і кідаюцца ў мора, і увесь статак свіней загінуў. Пасля гэтага, як мы чулі, насустрач Езусу выходзяць усе жыхары гэтай краіны. І здавалася б, пастухі, якія ўсё гэта бачылі, расказалі ім пра вялікі цуд, пра тое, што апантаныя людзі, якіх усе баяліся, як кажа Евангелие, што былі вельмі лютыя, ніхто не асмельваўся праходзіць нават той дарогай. Яны былі вольныя. Хрыстус іх аздаравіў. І здавалася б, гэта павінна было прынесці вялікую радасць. Больш таго, яны б маглі звярнуцца да Езуса Хрыста з просьбай аб іншых аздараўленнях, бо даведаліся, што Езус мае сапраўды вялікую моц. Аднак жыхары гэтай краіны былі незадаволены. Не ведаем чаму, можа таму, што баяліся Езуса Хрыста, бо гэтай моцы, якую меў Езус Хрыстус. Можа проста перажывалі, што Езус Хрыстус сваёй прысутнасцю будзе ім перашкаджаць. Проста іх жыццё стане трошкі іншым. А можа проста таму, што яны любілі свіней больш, чым людзей. Тыя свіні, гэты статак свіней быў ім для іх больш важны, чым аздароўленыя людзі. Можа, менавіта таму яны мелі такі падыход да Езуса Хрыста і прасілі, каб ён адышоў, таму што і шкадавалі гэты статак свіней. Ім не было важна аздараўленне апантаных людзей. Яны клапаціліся толькі пра свой матэрыяльны дастатак. Дарагія браты і сёстры, сённяшні фрагмент Евангелія, па-першае, захвочвае нас да таго, каб мы бралі прыклад з Езуса Хрыста,
каб мы заўсёды выходзілі на дапамогу насустрач таму, хто патрабуе дапамогі, каб мы імкнуліся дапамагчы кожнаму, каго сустракаем. Так як Езус, не гледзячы ні на што, не гледзячы на тое, што гэта за чалавек, не гледзячы на тое, што гэта быў язычнікі былі, кімі ўсе пагарджалі, якіх усе лічылі нячыстым, Езус прыходзіць, каб дапамагчы. І гэтаму вучыць таксама нас. А з іншага боку, сённяшні фрагмент Євангелія захвачвае нас да таго, каб мы задумаліся аб тым, што так сапраўды важна ў нашым жыцці для нас. Што ў нас на першым месцы. Ці часам не здараецца так, што замест таго, каб звяртаць больш увагі, любіць іншага чалавека, любіць Бога, мы больш любім свіней. Значыць, больш любім якіясьці нашы матэрыяльны дастатак, нашыя зямныя даброты, якіясьці матэрыяльныя каштоўнасці. Ці не здараецца, што гэта становіцца для нас больш важным? Калі так, то варта пра гэта задумацца і штосьці змяніць у нашым жыцці. Каб сапраўды на першым месцы у нас заўсёды быў Бог і імкненне дапамагчы іншаму чалавеку, які ў патрэбе. Амен. Праз Езуса Христа, які визволяє нас від граху і веде до святла правди, представим Богу свої молитви і просьби. Молимся за святого Отца, каб його моральний авторитет содейничал вирішенню міжнародних конфліктів, Тебе просим. Молимся за тих вірників, які занедбали християнські обов'язки, каб обновили свою внутреннюю совість з Богом і здолели проявити її у своїм житті, Тебе просим. Молимся за молодь, яка знаходиться на канікулах, каб була здольна супрацьстаяти дрэнным уплывам. Тебе просим. Молимся в інтенції подяки за прожитые 49 годов у суженстве Тересы и Станислава Янш с просьбой об дальнейшем Божьем благословении, всех потребных ласках, узрастании у любові, взаимной повазе, а так само об ласце здоровья для Халины Андреевской. Тебе просим. Молимся за нас тут присутных, каб мы ніколі не сумняваліся, што Пан ёсць сярод нас. Тебе просим. Пане наш Боже, мы верим, што Твое есть валадарство, моц и хвала. Научи нас просить Тебе об тым, што Табе падабаецца, і жадаць гэтага ўсім сэрцам. Праз Христа, Пана нашага. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе, с верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью, хай душа Тобой живе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью, хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно, каб хвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу оферу принял Бог Отец Всемогутный. Пан Бог, прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш, що Ти про святые сакраменты здійсняєш справу збавлення, учини, каб наше служение было годным ахвяры, якую мы Тебе складаем, праз Христа, Пана нашего. Амен. Пан з вами, И за Духом Твоим угору серце, зносим их до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, ўсемагутны вечны Божа. Ты праз свайго мілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека, і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя, і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя.
Так само и мы, разом з усіми аньолами, обвящаем Твою хвалу, з радостью скликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца всялякай святости. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто Твої ласці дійшов з гэтага свету. І дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами и всеми святыми, которые спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможна в милосердности Твоей,
kab my byli zawsiody wolne od grachu i zachowani do wszelaka niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje владарство и moc, и хвала на веки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи Свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Открий мої очі, каб бачить Єзуса, Його полюбив я, ближей стать имкнуся. Открий мої уши, каб мог Його слухать. Открий моє серце, познать да Иисуса. Открий мои очи, каб бачить Иисуса. Его полюбив я, ближей стать имкнуся. Открий мои уши, каб мог Его слухать. Открий мое сердце, познать да Иисуса.
Молимся. Panie nasz Boże, niechaj żywić nas światajach wiarę, jaką my sklali i przyjęli, kap na zawsiody zjednane z Tobою lubowi, my przynosili plody, jakie zastаються na wieki, pras Chrysta, Pana naszego. Amen. Dziękuję za dar supolnej modlitwy podczas tej świętej mszy dla Teresy i Stanisława. Składam szczere winszowanie. Czytam Bożego błogosławienia na każdy dzień, wzrastanie w lubowi, wzajemnej powazie na dalsze gody. No i na następny rok czekają z złotym jubilejem, wielmi przygorzym. Na dzisiejszy wieczór przyjmijcie Boże błogosławienie. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj błogosławić was Bóg Всемогутный, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Pragnu być z Tobą, pragnu żyć z Tobą, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.